Сябры, прывітанне, ансамбль Дразды сёння ў Могілёве. Сёння па ўсёй краіне запальваюцца навагоднія ёлкі. І сёння 30 000 чалавек будзе разам з намі спяваць. Мы ўсе любім сваю старонку. Мы любім тое мясцінку, дзе мы нарадзіліся. Мы ўсе любім хату бацькоў, дзе нас чакаюць нашыя бацькі. А наша Беларусь гэта і ёсць наша агульная хата бацькоў. З нашым бацькай на чале. Неправда. Гудок бацькоў. Куды вяртаюсь я зноў, дзе адчуваю я сэрца. А для шчасця мне патрэбны родны край і родны дом. Бог у сэрцы, сонца ў небе і сонечнік пад акном. Снежинкі кружатся, снежинки